16-я гадзіна ў Беларусі. Галоўныя навіны цягам 5 хвілінаў распавяду вам я, Анастасія Русецкая. Свежие звесткі ад Міністэрства аховы здароўя. 1997 новых пацыентаў з каронавірусам у Беларусі. 15 чалавек памерлі ад ковіду за апошнія сотні. Лічба заражэнняў меншая, чым на мінулым тыдні, паколькі ў выходныя робяць меней тэстаў. Толькі сёння Міністэрства аховы здароўя патлумачыла выдадзены ў пятніцу загад аб наданні планавай медычнай дапамогі. У ведомстве распавялі, што дэталізавалі аб'ём планавай дапамогі. Частку бальнічных арганізацыяў аховы здароўя перапрафілявалі ў інфекцыйныя шпіталі, аптымізавалі працу паліклінік. Амбулаторна-паліклінічную дапамогу пераарыентавалі на наданне дапамогі ў дома, зарганізавалі выязную форму працы з інфекцыйнымі пацыентамі ды іхнымі кантактамі. Міністэрства аховы здароўя заявіла таксама, што разам з 4-ю хваляю каронавіруса пачалі рэгістраваць сезонную эпідэмію грыпу. Медыкі папярэджваюць, адначасовы распаўсюд вірусу грыпу і ковіду багаты так званымі мікст-інфекцыямі, пры якіх абедзве хваробы працякаюць больш складана. Пажадана зрабіць прышчэпкі супраць абедзвюх інфекцыяў. Пачалася адпраўка прызыўнікоў на тэрміновую вайсковую службу, службы ў рэзерве, узлучэнні і вайсковыя часткі. Усяго за кастрычніка-лістапад ва ўзброеныя сілы накіруюць 10 000 маладзёнаў. Паводле Міністэрства абароны, у першы дзень адпраўкі ў войска накіравалі каля 1000 прызыўнікоў. Яны папоўняць шэрагі сілаў спецыяльных аперацыяў. Адпраўка новага папаўнення працягнецца да канца лістапада. Прыбыўшы да места службы, прызыўнікі праз антыковідныя захады будуць перабываць у 2-тыднёвай ізаляцыі. Згодна з заканадаўствам, сёлета выкліку ў прызыўныя камісіі падлягаюць каля 60 000 маладзёнаў. Масавы падзеж свіней у Пружанскім раёне, што на Берасцейшчыне. Пра гэта кажуць жыхары. А чыноўнікі зняпраўджваюць паведамленні пра наяўнасць афрыканскай чумы свіней. Пры гэтым мясцовы райвыканкам забараніў трымаць жывёлінаў у 40 вёсках раёну. Чыноўнікі пагражаюць вяскоўцам, якія не выканаюць патрабавання, штрафам 870 рублёў. Аднак пагроза шмат для каго не актуальная. У многіх вёсках свінні павыміралі. Вельмі шмат паздыхала свіней у вёсцы Папялёва, прычым масава і практычна ва ўсіх вяскоўцаў, якія трымалі жывёлу. У навакольных вёсках таксама чума проста выкасіла свіней. Шкада вельмі, калі падалі вялікія свінні, гэта ж страты. Выгадаваць жывёлу сёння з улікам коштаў на харчы даволі дорага. Паморак свіней пачаўся ў жніўні. Вяскоўцы лічаць, што чуму прынеслі дзікія жывёліны. Транспарт у Беларусі страціў грузы і пасажыраў. Флагманы транспартавай галіны зрабілі справаздачу наконт вытворчых і фінансавых паказнікаў. З яе вынікае, што перавоз пасажыраў змяншаецца ўжо 2 гады запар, а перавоз грузаў 3 гады. Сёлета ж за 9 месяцаў перавоз грузаў транспартаў упаў на 2,5%, а перавоз пасажыраў на больш як 4. У выніку 8 месяцаў чвэрць буйных транспартавых кампаніяў была нерэнтабельная, мела страты. Павялічылася і даўгавая нагрузка на флагманы галіны. Значную частку прыбытку мусяць сплочваць на пагашэнне крэдытаў. Назіраецца ў транспартавай галіне і аток кадраў. Звольненыя працаўнікі замяшчаюцца новымі работнікамі толькі на 3/4. Агульнанацыянальны страйк з 1 лістапада. Беларускае аб'яднанне рабочых абвесціла, што вытворчасць па ўсёй краіне будзе спыненая, калі ўлады не выканаюць кожнага з 10 патрабаванняў рабочых. Прекратим кормить режим, прекратим ходить на работу, останемся дома. Так мы отстоим нашу страну и вернем в нее закон и справедливость. Только так мы защитим себя и своих близких от эпидемии, которая обрушилась на наш дом. Дылеўскі заклікаў усіх не выходзіць на працу з 1 лістапада і заставацца дома. Живе Беларусь! Бастуй, Беларусь! За абразу Лукашэнкі 2 гады калоніі агульнага рэжыму. Такі вырак за допіс у тэлеграм-канале вынес праграмісту Олегу Гармазінскаму суддзя Аляксей Крапачоў. Олег жанаты, у яго ёсць няпоўнагадовае дзіця. На сёння ў Беларусі 817 чалавек прызнаныя палітычнымі вязнямі. На гэтым тыдні 12 з іх адзначаюць свой дзень народзінаў за кратамі. Самы просты спосаб павіншаваць палітзняволеных – адправіць паштоўку. Гэта можна зрабіць праз майстэрню паштовак салідарнасці, ініцыятыву «В клетачку» і пісьмо.бел. Таксама можна дасылаць палітвязням тэлеграмы. Якім будзе апошні тыдзень кастрычніка? Сіноптыкі чакаюць халоднае і вільготнае надвор'е ў першай палове тыдня. Бліжэй да выходных пацяплее. На змену халоднаму антыцыклону прыйдуць цёплыя паветраныя масы з паўднёва-заходняй Еўропы. Па восеньскую цёплае і амаль без ападкаў. Такое прыемнае надвор'е ўсталюецца ў Беларусі з серады. Паветра прагрэецца нават да 15 градусаў цяпла.
Праз гадзіну пазнаёмлю вас з навінамі замежжа. Да сустрэчы.